Добрая раніца, мои шановні. Добре. Так, ми з вами працягваем, вибачаюся, все. Кожного разу починаем стрим, а працягваем гульню. У нас тут даволі вялікія змены, перамены, мы выканалі першую задачу, знайшлі першы бункер, страцілі даволі шмат часу. Але наперадзе яшчэ два бункеры, у якіх будзе нейкія схованкі, нейкія рэчы, які трэба будзе прынесці, гэта бугандляру. Сёння будзем шукаць другі бункер. Хутчэй за ўсё ён знаходзіцца у нас альбо ў попельным каньёне, альбо... Так, мы выспаныя, раніца тут ёсць. Паглядзім. Вось. Так, добра. Глядзім. Гэта мы не чапаем. Чамусьці у нас надвага. Чаму? 42. Што мы напхалі? А, ну як што? Соль. 10 кіляў солі. Так, все. Гэта мы калі сюды прынесем наш кав'яго ліха. Інструменты, дарэчы, гэта рэч добрая. Зараз пра што я разважаю. Давайте так. Мы тут будзем куфар рабіць для мяса, вядома. Бо мы будзем тут саліцца. Усім гэтым займацца і на гэтай лакацыі і таксама. Апроч таго, што ў нас яшчэ ёсць той самы куфар на разборы на чыгунстве. Чаму менавіта там? Таму што мы будзем там рыхтаваць мяса сабе для паходу свежае прыгатаванае. Цвілое. Давай, вядома. З'емо кепскае мяса, а потым ужо давершым гэта ўсё добрым мясам, калі раптам будзе такая неабходнасць. Так, ну там яны лётаюць вакол ваўка, якога мы забілі, так што мала ў мяне вады. Хадзім сюды. Наколькі я памятаю, я зрабіў памылачку. Так, як заўсёды, адзін раз памыліўся, і ты памыліўся. У нас вось тут актыўная гэта толькі special request. Чаму? Таму што я так тыцнуў па клавішы мінулым разам. Вось, што па сутнасці няўдала. Замест таго, каб узяць яшчэ нейкія задачы, мы будзем выконваць толькі адну і шукаць сабе гэтую... Куды гэта я ўсё пакідаў? Інструменты і такое іншае. Дарэчы, ліхтар лепш узяць. Вось, перад тым, як выходзіць па вопратцы. Вопратка у нас вся неблагая, наколькі мне... Правда? А, во, гэта мы ж здабылі. Гэта нам падкінуў наш грамадзянін добры. І тое, што нам не трэба абсалютна. Заплечнік. Вядома, тут, гэта тут. Неблага было б слухаць адрамантаваць. Все ж таки градус яно б дадало, як гэтае. Так, ну... Гэта ўжо менш важнае, але вось гэтае важнае. Сапраўды. Дык вось, я адцягну сваю увагу зноўку. Нам трэба будзе зрабіць яшчэ сабе стрэлы і лук у гэты паход. Карачы, можна было б і адрамантавацца. Бачыце, у нас медвежая скура маецца. Там яшчэ бярозка бачу. Во, тут выдатна, слухайце. Лук мы сабе можам зрабіць. Гэта прыемна чуць. І разумець, да. Пакуль сюды скідаем. Зараз толькі паглядзім. Паглядзім, колькі нам на гэты час патрабуецца. Спачатку пап'ем, як заўсёды. Так. Ну, адпаведна. Давай яшчэ раз паканталюем. 9 стрэл. Неблага было б іх усе зрабіць, безумоўна, бо у нас наперадзе даволі складаныя лакацыі, там могуць быць і вялікія драпежнікі, і малыя драпежнікі. Менавіта праз гэта нам лук неабходны. Не хочацца вытрачаць час на стрэлы, шчыра кажучы, чаму? Таму што 11 мусіць хапіць. На пуму патрэбна звычайна 8-9, можа і нават 5, у залежнасці ад таго, як патрапляць у яе, тым не менш. Нават аднойчы ўдалося за 3 стрэлы далі рады з ёй справіцца, але яно ж не заўсёды так працуе, правда? Так, інструменты у нас з сабой, але адзінае не ведаю, ці яны нам сапраўды патрэбныя, бо паколькі у нас няма неабходнасці там здабываць сабе якую-небудзь справу, вось гэта можа ўзяць.
А вось гэта я б не браў, не цягнуў бы. Чаму? Таму што там пілаваць? Калі нам не металабрух не патрэбны, а кілаграм нам бы прыдаўся. Так, я б гэтае скінуў. Па-другое. Наканечнікі. 12 стрэл. Можа, хаця б 3 стрэлы сабе зрабіць. Было б 14, правда? Вось так, давайте. Одную. Вантробы. Інструменты. Паколькі мы тут... Оп, лук. З дапамогою ножа гэтага 55%, 5 гадзін. Давайте рабіць. На 3 гадзіны нам павінна хапіць нашых гэтых статыстык. Добра. Папілі і зараз даб'ем лук. Не, крыласушка вось гэта. Так. 3%, дарэчы, згубілі, пакуль рабілі лук. Гэта доўга шмат. Гэта шмат. Я такое не ухваляю. Усё. Значит, зараз будем рабіць дрэўцы, стралы. Так, ну, па сутнасці мы згубілі ўвесь гэты увесь дзень. Угу. Так, пер'е я ўзяў. Пер'е не ўзяў. Давай сюды. Простая страла з інструментамі. 3,35. Так, давай. Потым усё лішняе мы зараз пакінем тут. Пойдзем адпачываць, лягаць спаць, правядзем ноч як-небудзь. Усё. Правераем, ці ўсё у нас добра. Добра. Трэба толькі будзе дабіць гэты лук. Стрэлы 14 шипоў. Я задаволены. Давай гэтае сюды. Вось гэтае давай сюды скідаем. Лера ўжо 30. Мабыць, трэба адсыпаць. Нам бы гэтае занесці туды, на разброную чыгунку. Гэтае 30. О, фэйвітанкі. Рада цябе бачыць. Так. Вось гэтае. Давай мы скідаем. А яно тут ляжыць. Так. Все, тут добра, выдатна. Супер. Тое, што у нас тут ёсць. Гэта таксама скінем. Адзін зараз яшчэ пакінем усё ж такі нашы. Тут у нас... Не тут. Чакай, куды мы скідалі? Аптэка была. Чакай. Аптэка была, во. Яна пустая, дарэчы. Таму няма сэнсу туды-сюды скідаць. Гледжана тут у нас. Во, мы сюды скідалі, добра. Значит, заберем гэтае і палову дакладна аддаем. А яна тут ляжыць. Гэтага нам дастаткова будзе. 2 кубкі. Хай будзе. Поле спаталельнае. Гэта адно. О, дарэчы, трэба павязку сабе зрабіць. Можем зрабіць яе тут. Не распалка. Трэба будзе пазбіраць моху крыху. Лекс, вітанкі. Дык ты ж мяне не бачыш. Так. А скуль ты ведаеш, што я цябе не бачу? А раптам? А можа, ўсё ж такі. А калі? Уяві толькі табе. Дарэчы, нагавіць. Можа замяніць. 91, 94, ну, не. Ваўчыная лепш. А я прыгажун. Падабайся. Так, чакай. Зараз яшчэ пап'ем. Я б хацеў усё ж такі адрамантаваць. Адрамантаваць сабе вопратку тыпу альбо каптур, альбо... Чакай, куды медвежая скора падзелася? Ваўчыная. Ваўчыная. Так, медвежая тут была. 2 вояны. У ніжняй няма. Йо. Так, яна ўжо псуецца. Гэтую трэба будзе скарыстаць. 54. Трэба ўсе вантробы ў адное месца закінуць. Падаецца, будзе магчымасць толькі адную гэтую, так? Так, 80. Ну, вось гэтую трэба адрамантаваць, таму што 4,7. Бачыце, а і можа даць 6 градусаў. Так, 2 вантробы. Давай 2 тады.
Так. 1,5 гадзінкі будзем. Давай, пагналі. О, 100%. І глядзіце, якая прыгажосць. 5,9. Замест 4,5. 1,5 градусы просто на роўным месцы. Якую. З гэтымі будзе прасцей, таму што 0,7. 0,7 гэта паўградусы. Вось гэта было б няблага. Дарэчы, бачыце, 1,5, а было б 2. Так, можа там паўночнае ззянне якое. То я б сабе яшчэ адрамантаваў бы вопраткі крыху. Так, даедаем гэты кавалачак. Запіваем вадзіцаю. Ну ўсё, раніцу мы крацей пойдзем з гэтай лакацыі. Галоўнае, каб нас тут не прыціснулі. Напісаў і пайшоў, мы нешта адказваў мне, дык я нічого. Не-не-не. Я пакуль што чакаю, быў заняты працэсам. Ось 3 літрыкі. Так, калі бачыш, я хвалююся за твою псіхіку. Не хвалююся, бо і рэдка бачылі. Так, давайте ляжем спаць. Ось так, на 5 гадзін мусіць. Давайте на 7. Мы там павінны выспацца, а ўжо потым будзем бавіць час. Як-небудзь уночы. Так, пагуляемся ў карты. Давайте по 2 гадзінкі, каб гэтае не згубіць. Так. Нібы можна паспаць нават 2 гадзіны. Так. Буду скардзіцца на шаі, чаму? Што яна табе зрабіла ўжо? Все, па сутнасці мы гатовыя, толькі дайце паглядзець на свет. Мы зараз знаходзімся вось у узбярэжнай шашы. Нам трэба вяртацца праз ваўчын на чорны камень. І попельны каньён, дарэчы. Ой, так, ваўчыная гара, попельны каньён. Я вось не памятаю, там жа ж пераход ёсць паміж ваўчынаю гарою і чорным камнем, праўда? Яшчэ я памятаю, быў праход з уцешнай даліны на чорны камень, так. Ведаеце, што я хацеў бы зараз паглядзець на гэтыя, на мапу. На мапу. Я вось не памятаю, паміж попельным каньёнам і чорнаю гарой, ці ёсць гэтая бляха, звязваючая лакацыя, там пячора нейкая ці нешта падобнае. Попельны каньён, мапа. Так, ваўчыная гара. Я бачу 2 пераходу. Яна асобная. Ваўчыная гара дакладна не. То бок, праз попельны каньён толькі мы можам. Ой, выбачаюся. Праз ваўчыную гару мы можам прайсці. Праўда? Чорны камень, яшчэ раз праверыць. Чорны камень, дзе ты? Мапа. Во. Вось, з уцешнай даліны мы можам на ваўчыную гару прайсці. Во. Адзіна, не люблю гэты шлях з уцешнай даліны. Чаму? Таму што там у нас пераходная лакацыя, і там шмат ваўкоў. Ну, падаецца, там 3-4 іх маюцца. Такое сабе задавальненне бадзяцца там. Але, трэба падкрэсліць, ваўчыная гара, на бягучы чорны камень, выбачаюся, ён у нас абсалютна не залутаны. Там луту проста павінна быць шмат. Гэта лакацыю яшчэ і залутаць. Але мы яе залутаем да канца, я ўпэўнены, калі будзем мапу маляваць. Во.
Плачу тут $20 на месяц, ён абяцаў амаль ніякіх абмежаванняў, пачалося не да файла запампоўваць, і насранае, мол, мы нешта прагледзелі, і ліміты могуць мяняцца. Халера, ну так, это наебалава ведае. З гэтымі лімітамі, безлімітнымі. Вось. Так што в гэтым ёсць сэнс, каб ісці праз уцешную даліну. Больш залутаць, больш перанесці, зайсці ў турму, там палутацца нармалёва. Потым прайсці туды ў пячору. Таксама. Халера там толькі нас пума будзе сустракаць. Ох, сраку надраць яна нам можа. Дасць нам прасрацца, гэта факт. Ну што, у такім выпадку давайте рабіць наступным чынам, што мы пойдзем ва ўцешную даліну і з яе ў чорны камень. Вось так мы будзем рабіць. Там нешта я чую вые. Дай, каля ласачка яшчэ пачакаць гадзін. Каб асвятлела вон. Замест 20 будзе 167. Так, я, на жаль, чуў гэта, нашы хлопцы таксама скардзіліся на гэтае паскудства. Што тарыфы будуць мяняцца. Дарэчы, навіна пра гэта праскаквала даволі даўно, мінус 13. Халадно дастаткова, ведаеце. Халадно, 2.37. Чаму? Таму што усялякія антропікі і гэтак далей, асабліва OpenAI, калі пабудавалі свае гэтыя дата-цэнтры, яны зразумелі, што тарыфныя планы, якія яны далі людзям, яны не адпавядаюць і не пакрываюць выдаткаў. Вось. І там увогуле лічбы такія былі па $2000 на год. Вось. Тарыфныя планы, я памятаю. Дык пайшлі яны ў гарах. Ну, што зробіш? Бачыш, гэта, хутчэй за ўсё, калі мы кажам ужо пра выкарыстанне сваёй прафесійнай дзейнасці, застанецца праграмісцкай пакуль што на бягучы момант, праграмісцкай тулою, якой будуць людзі карыстацца для таго, каб рабіць лічбавыя прадукты. Вось. І... ну, пакуль што так. Пакуль што так, яны будуць неяк рабіць. Ну, але ўсё роўна яшчэ нейкія, ведаеш, не тэхналагічныя, хутчэй, а прарывы з боку думак, з боку таго, як гэта рабіць і што могуць адбыцца. Пабачым. У любым выпадку, мне падаецца пакуль што лепшыя шансы на развіццё у Гугла. Бо яны зрабілі добрыя высновы, зарыентаваліся даволі хутка і пайшлі ў добрым накірунку па паляпшэнні Gemini і гэтак далей. Вядома, яшчэ не па ўсіх пытаннях яны лідуюць, але... Халера, бляха, ну навошта? Вось толькі што было ў бок. Вось, і ўжо зараз яно ў твар дзьмую. Блядь, калені падымі. Дурная. Волк. Прайшоў. Класіка, усіх пасадзілі, пачакалі, каб узнікла залежнасць, цяпер можна кошты падымаць. Не зусім так, але так, схема класічная. То бок яны не зрабілі так, каб усе сталі залежныя, яны проста пакуль што паказалі лепшыя бакі. Вось так скажам. Там тыпу ёсць куды яшчэ ім развівацца, але пакуль што яны дасягнулі нейкай шкляной столі. Вось, і імаверна, каб палепшыць, затвікаць тое, што маецца, вось, але кардынальна нічога не змяніць. А агульны план абсалютна зразумелы, што яны будуць рабіць як мага больш, каб шаі быў уключаны ва ўсе сферы жыцця.
каб сапраўды людзі потым не маглі ад гэтага адмовіцца, як, напрыклад, ад электрычнасці на сённяшні дзень. І гэта цалкам магчыма. Насамрэч, гэта ўсё дасяжна. Пытанне толькі магутнасці дата-цэнтраў, якое на сённяшні дзень з'яўляецца самым асноўным і небяспечным абмежаваннем для гэтага. Як у свой час, дарэчы, былі электрычныя станцыі, праўда? Пры тым, што не так і шмат файлаў, я грузіў, можа, 25 за дзень выходзіла. А там жа ж не тое, што каб файлы самі па сабе, колькі іх памер вырашае. І да. Паеду на хутар без электрычнасці, херам усім. Сонечныя панелі можна з электрычнасцю быць. Хай сабе не надта эфектыўна, затое у наяўнасці. Мне падаецца, тут патрэбны, ведаеце, прарыў зараз не столькі у софце, колькі у энергетычнай сферы, каб забяспечыць усім неабходным гэты дата-цэнтр, тады будзе магчыма. Курва, ну заебаў ты дзьмуць у твар, божах, ну як я не люблю гэтае. Ля, ну памер каля 1 мегабайту, гэта капец, мадан, гэта капец як мала. 25 мегабайт за 20... Што? Ой, тебе наёбываюць. Дай ім пізды, калі ласачка. Ад усіх нас. Трэба дрот да сонца кінуць і будзе норм. Ну так, было б норм. Там, падаецца, гэтыя элементы пілье можна было б закінуць да бліжэй да сонца. Каб яны электрычнасць выпрацоўвалі на гэтым, на аснове розніцы тэмператур двух элементаў. Памятаеш такія? Падаецца, так завуцца яны пілье. Мяне калісьці вельмі захапіла гэты падыход для вытворчасці электрычнасці. Так, давайте сюды забягу, каб саграцца, бо ненавіджу гэты стан, калі ўжо даўно мы ідзем тут пад гэтым марозам. Халера. Так, ці нам патрэбна спаць, бо мы зараз бяжым да пячоры, ад пячоры потым на... Слухайце, дык на чорны камень, калі ісці, нам па дарозе трэба ісці, даволі далёка. Там нічога ў нас не будзе, ніякіх гэтых. Маецца на ўвазе, ніякіх лазілак не будзе, тросаў і гэтак далей, то бок можна спакойна, без сну. Так, бадзяемся, паціху бадзяемся. Шкада, што ў нас паліва для ліхтара мала зусім, але наколькі я памятаю, недзе ў нейкай хаце мы знаходзілі каністр, ён у нас стаяў. Я быў упэўнены, што гэта быў Мілтан, але ж бачце, на мінулым стрымы ў чацвер каністр не было у сядзібе сівой маці. Вось, о, добра, нарэшце яна. Курва, цябе забіць трэба, я кажу. Гаўна кавалак, дзякуй Богу, што ён баіцца яшчэ мяне. Так, у нас як тут увогуле з сонца? Можа мы з дапамогай паходні пройдзем, каб не вытрачаць паліва на ліхтарах? Дзякуй Богу, на дворышка. Вось гэта добры падгон.
Пойдем. Так, ну мы тут верталіся, до речі, учора. Але ўжо вуголь з'явіўся. Прыемненько. Лёха, вітанкі. Як справы, як злівы? Што там у тебе цікавага адбываецца? Нешта мы даўно з тобой не размаўлялі, ты. Гэта лётаеш па стрымах іншых, я бачу. Оу, та ты шо? Вось яно як, дзякуй велічэзны патата. Дзякуй. Подписка, 3-й месяц запар, а шалеть. Вось яны. Ты вырашыў на лацінку перайсці? Як табе, дарэчы, лацінкай карыстацца? І, дарэчы, падкажы, калі ласка, калі ты карыстаешся лацінкай, наколькі я ведаю, афіцыйнай беларускай лацінкі нідзе не было. То бок, калі хто ёю карыстацца, гэта хутчэй за ўсё ці то чэшская, то польская. Так. Сколько у нас? 3. О, добре. Пойдем. Надворье. Холера, не хочется, слухайте, выходить, потому что у нас, калі будзе завіруха, то згасіць нашу паходню. Бляха, у нас і ежы нема, там трэба ісці, мусім ісці. Бачите, як там бела усё. Не хочется згубіць нам наш вогонь, але гледачы на тое, што адбываецца, хутчэй за ўсё прыйдзецца згубіць. Ну што, паглядзім. Трэба ісці, ўсё роўно нам тут няма чаго сядзець. Уся ежа там, для гэтага, для свірана. Як і ты, Макс, на выходных ляжу, мінералкі п'ю. Ну, у тебе зараз выходныя ці проста вольныя, потым праца, сраца? Ну, на выходных я ж не заўсёды ляжу. Я люблю, вось бачыш, мне гэтыя выходныя, кажу, былі вельмі добрыя. Вось я не стрэміў, я нават і не глядзеў страмы асобна, так, ведаеш, каб узірацца. Толькі падчас таго, калі я там гуляўся ў Far Cry вечара, вызваляючы гэтыя базы. Вось, і як яго... Ну, ўсё, задзьмула, паскуда. І гэтага я яшчэ рабіў, чакай... Пиздос. Як толькі далі рады спусціцца, яна нас задзьмула адразу. Нам трэба дарогу знайсці, бо інакш я заблукаю. Таму вяртаюся сюды. Так. Можна было б там прайсці ўздоўж сцяны, бо там пячора ёсць яшчэ.
Урвіска, блін. Бяжим, бяжим, бяжим. У тебя стоит 7 ТВ? Не стоит. Давай, вось наш шлях. Нам бы где-нибудь тут скоротить, как потрапить. Или я не упевнений. У клуб потрапить, а там согреться уже. Тут еще камень, тут еще что? Лес. Давай спустимся, тут мусить быть ракан. По це нам улево идти. Вітаночки, шалено пацук, радий бачить. Вибачаюся, зараз я тут сачу за мапою, каб нам не пропустить олень, так. На той бок раки треба перейти. Так, во. О. Валера, добре пам'ятаю, молодчинка. Ось сюди, і ось тут клуб мусить бути. Так. Ось він. Сховалися, добре. Так, сонце в очі, ветер, твар, біжи, хлопець. Бяжи, лес, бяжи. А як ти тоді бали каналу збираєш? Так. По кнопочках клацаю. Ну, коли ти маєш на увазі, ось, каб збирати гэты плюс 50, сколько яны там дають. Менавіта так роблю. Просто сядзіш, ось, калі ты глядзіш, калі я гляжу стрымы, то просто ось, у мяне колькі акенцаў звычайна адчынены. Ну, звычайна там 4-5. Ось. І просто сядзіш за адзін з гукам, а іншыя зам'ючаны. О, добра, перахалоджаны нават спала. Выдатна. Што ў нас тут увогуле ё? Яшчэ не высохла. А тут ні халеры нема. Морква нейкая. А бейсбол, дарэчы, ё. Я веду, у нас нема бейсбола, правда? Забирай. Антисептик. Ну, такое. Пакуль што нема на павязку. Ды не глядзіш ты як прывід там. Найчасцей, вядома. Я просто уключаю і займаюся ўвечары сваімі справамі. Гэта факт. База, як кажуць. Драбіна. Каб быў яшчэ слухаць і падашак нейкі. Было б шыкоўна, правда? Так, ну што ты дзьмуеш, паскуда? Паскуда ты гэткая? Давай, канчай уже дзьмуць. Нам трэба ў чорны камень ісці, а гэта далёка. І небяспечна, дарэчы. Крычыш, Макс, у адказ цішыня. Ну што я зраблю, калі ўвечары ёсць справы? Ну, ёсць сям'я, ёсць справы. Ёсць жонка, якая патрабуе таксама ўвагі. Вось яна ўвесь дзень была на працы, вось прыходзіць да хаты, яна сумуе. Трэба паціскаць хаця б. Як там, надоечы, я прачытаў нейкае цікавае гэтае даследаванне. Як заўсёды брытанскія вучоныя выклалі, што калі мяць булкі
сваёй другой палоўцы, то адпаведна ідзе выпрацоўка 5-кротная эндорфіну. Вось. І апошнім часам жонка такая кажа: ўсё, мне патрэбны эндорфіны. Ідзі ж булку ціснеш. Так, у нас тут ні халеры нема ў гэтым клубе. Ні халеры, бляха, я ўжо ашалець. Ні ежы, ўсё пуста, мы ўсё зацягнулі туды. На Свіран. Ісці на Свіран даволі небяспечна тут, але магчыма. Я лічу, хлопцы, што трэба ісці. Давайте па дарозе. Па дарозе пройдзем, бо ў нас все ж таки там хаця б мяса ёсць. Так, гэта неэфектыўна зараз па дарозе ісці, але лепш, чым нічога. А можа свае булкі? Не, яно так не працуе. Свае булкі нельга. Трэба, каб іншы хтосьці, хто табе, як гэта, прыемныя у пачуцці выклікае, вось, той мусіць табе імяць гэтыя булкі. Брытанскія вучоныя херня не скажуць, ну так. Ніколі. Так, мы можем тут падрэзаць, калі дабяжым да моста. Крыху, ось яно зараз будзе падымацца ўверх, а мы звернем у правы бок. І там мусім выйсці на Свіран. Толькі што наша вопратка пашкодзіцца. Так, давай сюды. Праз гэтую завіруху. Ну не чапляйся ты, божах, на калені падымай вышэй. Так. Зіма, ёпта. А ты, дзеўчына, што думала? Лёгкая прагулянка будзе табе, шпацырык. Так, адсюль выходзім, тут у нас будзе гумно нейкае. Ох, халера, бляха, мы тут бяжым уздоўж рэчкі. Уже до мосту добегли. Снова кубляя, ноги не поднимаю. А возьми ты галинку это. Цюки. А дзе наш галоўны Свіран? Вось ён. Ось мяса, мяса, мяса. І хаваемся ў цеплыню. Як тут скора высохла. 36 отцов. Не радше. Каніну скинуть треба. Я так разумею, вось так. На усялякі выпадак хай будзе. Нам все равно треба штосьці зрабіць, правда ж? Мы тут будем сидеть. Приготованное свежее мясо. Смакота. Молоток, капелюшек, инструментик. Все есть. Так, ничего тут у нас не сохнет, ніякой драўнінкі, ніякой галинки.
Ось так. Сытая, задоволенная. Давай-ка мы с тобой отремонтуемся краху. Что у нас тут? 72 есть. 79, фу-фу-фу. И тут фу-фу-фу. Ну, гэта такое себе, до речі. Гэта 0,8. Чекай, так, ён 1 градус дае. Гэты. І гэты дае 1. Давайте отремонтуем. Так, і другі так само. І адной сабе атрымліваецца паўградусы. Оп, гатова. Вось няблага было б гэтага яшчэ. Гэта 1 градус. Да нашай цеплыні, нават блізка 1,5. Ну што, калі нават і будзе нам добра шчасце з тым, што там сцішыцца наша завіруха гэтая, я лічу, што мы все равно мусім тут застацца, слухайце. Уначы ісці па тых лакацыях я не пайду. Там ваўкоў да халеры. Там гэтыя куры усю сраку распердоляць. Так, штосьці тут трэба зрабіць. Што мы можам зрабіць? Вядома, мы можам вогнішча распаліць, да вады сабе напарыць. Гэта было б добра, дарэчы, ідэя. Але не хочацца вытрачаць запалачку. Вадзім, вітаначкі. Вітанкі. Тут нават ёсць скора трусы. Кого я гэта не пераносіў? Локер сюди уніс. Мені подається, ці завіруха стішилася. Бо коли так... О, до речі, ми поставили сюди. А коли відкрити? Криху зламали. А ну давай поглядим, як там на дворі звонку. Ну, соу-соу. Сумнівно, правда, што яно палепшыцца гэтае надвор'е, хутчэй за ўсё яно сапсуецца. Вось так можна зрабіць, ведаеце? Я ведаю. Трэба зайсці сюды. Вось так зрабіць. Гадзінку так хлоп, вочы прыжмурыць. Як машына лётае, як ластаўка, ацаніў? Ды вядома. Не, добрая машына, тут пытання няма. Дзякуй Богу, пакуль нічога не вылезла, і гледзячы на то, як яна сябе паводзіць, хутчэй за ўсё і не вылезе. Вось, то бок, за гэтыя грошы я, атрымліваецца, узяў... О, вось і ўсё. Вось і ўсё. Так, за гэтыя грошы, якія я яе ўзяў, я, па сутнасці, зэканоміў 4-5 тысячаў злотых. Калі дакладна казаць, то так, бліжэй да 5. Вось, і гэта атрымліваецца $1500. Вось уяві сабе. Проста за кошт таго, што чалік, які я прадаваў, знаходзіўся ў горадзе далёкім ад майго горада. Вось, але на квіткі, каб даехаць да яго, я вытраціў, разам з жонкой мы былі, падаецца 300 злотых, нават меней. 200, падаецца 30. Штосьці такое, $50, карацей. Вось, і проста ў ягоным рэгіёне гэтая непапулярная машына. Ніхто не хацеў браць, на працягу 2 ці 3 месяцаў ён не прадаваў. Вось, а ў маім рэгіёне ўсё наадварот. Вось, але людзі чамусьці звычайна не ездзяць. Так. Няўжо мы не луталі гэтую брыку? Брыку мы луталі. Ля, на асадку падобна, правда?
А взял бы ровер, сэкономил бы 10к. Ровер? А, ровер. Ровер. Ну так. Ты яшчэ кажаш пра вельмі добры ровер, таму што за 1500 златовак можна сабе ўзяць тут, ведаеш, спешалайзд на гэтым з карбонавымі гэтымі элементамі, тыпу вілка там гэта будзе карбонавая ці шыфцеры. Вось, так што, ну, калі не новы, вядома. Новае за 1500 гэта будзе звычайны ровер, так. Электраровер. О, электраровер, так, можна было б узяць. З таким добрым запасам ходу. Так. Наколькі я памятаю, там у нас будзе па дарозе пячора, дзе мы можам сабе паспаць. На пераходзе. Але яшчэ вагончык там ёсць. Я памятаю, вагончыкі былі. Таму тут усё будзе добра з гэтым пераходам падчас, ну, у гэты час маецца на ўвазе ўжо вечар усё ж такі. Але мы хаця б да вагонаў гэтых дойдзем сабе паціху. Нашы паходні ляжаць спаленыя. А так агулам, Лёха, ну такая машына божухна, яна не ж, уяві сабе ж, 1,4 літры рухавік, дзякуй Богу турбаваны, таму цягавітасці ў яго хапае. Ён нармалёва цягне па горадзе. Не фантастычна абсалютна. То бок там з месца яна, ну, абсалютна не рве. Вось, адзінае, што мы па гэтым мосце ўпершыню ідзем, паглядзіце. Упершыню за 310 дзён лічым. Шалець. Гэтая... То бок, не магу сказаць, што я не хапае, абсалютна. Гэтых конскіх сіл, але нармалёва. Пры гэтым не з'яўляецца гародніна. Бок яна і разганяецца добра, і едзе добра. Вось. Няма на што скардзіцца, але нічога выдатнага, вось, выбітнага, абсалютна нічога, проста звычайны сямейны. Як яно божух на самоход, хацеў сказаць, машына. Звычайная сямейная машына. Шкада, што на электрароверы хлопца майго не завесці ў школу. Так бы, можа, я і скарыстаўся такой прыладаю. Дарэчы, вось бачыце, у нас тэмпература стаіць на месцах. Гэта азначае, што? Правільна. Дзякуючы таму, што у нас вопратка адрамантаваная, плюс трымаем. Увечары. Ва ўцешнай даліне. Гэта вельмі важна. Ну так, 2 метра 120 кілаграм чалавека цягне. Так, трэба быць асцярожным, бо часам тут мядзведзь вылазіць, паглядзець, што адбываецца. Ён і тут мог быць, дарэчы, ужо, ну, але можа выйсці з гэтага боку гары. Цябе, дык я разумею, што ты пра мяне кажаш. Там нейкія прыпасы у нас былі, памятаю, на гэтай навежы. Мы пакідалі. Але гэта было настолькі даўно, што я ўжо не памятаю, што там мусіла быць. Падаецца, там пару скур ваўкоў, мяса, можа быць, ваўчынае. Вось, і мядзвежая скура. Мне падаецца, мядзведзя мы таксама забівалі. Наверсе там. Так, ну што, упершыню...
упершыню на гэтую лакацыю ідзем. Дарэчы, бачыце, там у нас стаіць... А, у нас няма ж ножоўкі ніякай. Бярозкі растуць. 4 бярозкі, 5. Я ж ножоўку выклаў. Ось для чаго яна ў маім інвентары ляжала, каб спілоўваць гэтыя дрэўцы. Ну, трэба будзе шукаць іншую. Пакуль мы будзем бадзяцца па чорным камені. Доўгі паварот. Вось, пакуль будзем бадзяцца там, трэба ж напілаваць сабе гэтых рэсурсікаў, якія не аднаўляюцца, але з'яўляюцца вельмі карыснымі. Ну, затое вось цвікадзёр не забыўся ўзяць. Каб лутаць багажнікі. А ты з 3 коламі ровар, там у двоіх можна сесці. Не, тут, дарэчы, ёсць сваё рашэнне, каб на ровары катацца, потому што ў Польшчы прадаюцца такія, ведаеш, прычэпчыкі. Яны бываюць нават зачыненыя, у сэнсе таго, як ось калыска для малых. Яна такая з чахлом такім, разумееш, з покрыўкаю на молнію, каб вода не залівалася. Што там у нас ляжыць? Чомусь здавалася, там мусіць быць алень, але я бачу, што не алень. Там чалавек ляжыць. Можа, што ў кішэні маем? Да возьми уже. Так, это продастся. Пусты. На жаль. Як рыкша? Так, як рыкша. Можна зачапіць за гэтую. Сабе за сраку і цягнуць. Так, мы тут не хутка будзем праходзіць, там давай зберам. Так, бачу, што у нас ужо вечар і ўсё. Паябалі магчымасць, трэба было зрабіць гэта раней. Ну, добра. Там яшчэ нейкая машына. Так, паколькі у нас тут ваўкі, але гэта паўднёвая частка, я так разумею, яшчэ была паўночная частка гэтага пераходу. Я казаў, што я хутка вэбку набуду, дык вэбка ў мяне ёсць, я ж выкарыстоўваю для працы яе пастаянна. Я казаў калісьці, што планы былі на наступны год. У сэнсе таго, калі мы будзем ездзіць па Еўропе. То бок у гэтым годзе мы паедзем у Грэцыю. Вось старэйшым паказаць, дзе мы былі у маладосці сваёй. Дзеці маецца на ўвазе. Вось ізноўку прайсціся па тых месцах, дзе былі. Вось, а ўжо на наступны год мы плануем па Еўропе. Наступны год. Вось, і там будзе паездка вельмі доўгая. Калі мы ў гэтым годзе ў Грэцыі правядзем тыдзень, то бок стрымоў не будзе тыдзень, можа 1,5.
Вось. Гэта адное. А вось калі мы будзем па Еўропе ездзіць на машыне, дык там будзе гэта 2 месяцы прыблізна. Таму што мы аб'едзем усю. Магчыма, нават заедзем і ў паўночную. Я думаю, чаму гэта? Ён на мяне адрэагаваў, бачыце, ягоныя сляды, яны ішлі, ён мэтанакіравана да мяне ішоў, таму што мне кавалачак медвяжаціны ў кішэні быў. Так, а вось і нашы, слухайце, домікі. Вось, і там ужо я пра гэта казаў, што там, магчыма, буду стрыміць з вэбкаю, то бок там знойдзецца лакацыя добрая. Мне падалося гэта добрай думкай, што пасядзець з вамі паразмаўляць, пагуляцца. Вось, і з вэбкаю, адпаведна, каб вы бачылі, дзе я знаходжуся. Вось, так бы мовіць, разам са мною пасядзелі б на беразе, ці на гарах, ці гэтак далей, гэтак далей. Вось, такая думка была. Але калі раптам у нас будуць змены у Беларусі, вось, хто яго ведае, якія і калі, дык я спакойна запушчу. З вэбкаю, без усялякіх якіх, разумееш. Так, наколькі я памятаю, туды на Мілтон, але там, бачыце, завален гэты калідор, бо там аўтобус. Гэта менавіта той тунэль, які з аўтобусам. Так. Мне вельмі падабаецца, што мы тут будзем зараз сядзець. А у нас тут ежы няма. Ведаеце што? Я зараз скінуў усе рэчы неабходныя тут. Пойдзем залутаем таго ваўка, зрэжам з яго мяса ўсё. Магчыма, і скуру. О! Гэта добра. Гэта добра. Каб у нас тут мяса было на той выпадак, калі раптам у нас не будзе магчымасці. Ведаеце, з сабой несці штосьці такое. Тут на скрыжаванні паставім. Так, зараз сюды. Усё, пайшло ўніз тэмпература. Стало занадта халадно. Вось тут можна, бачыце, распаліцца, нам прыгатаваць гэтага ваўка. Потым зайду туды яшчэ палутаюся, але ж хутенька трэба скінуць все, што мы там знайшлі, вон. Там всялякі выпадак адзін пакіну сабе і вось гэта вось скіну. Пойдем залутаем вулкан. Сін-Сіці, вітаночки! Дзякую велічезна за пажаданне добрай гульні. І табе таксама добрага дня. Вось ён, наш ваўчок, ляжыць. Давай сюды свае скарбы. Возьмем усё. 51 хвіліну. Та нормально. Так, где мы тут насметили? Вось тут, правда? Ага. Зараз мы скинем з... Вот, лушч. Нам докладно не потрібно. Did I say I hate being cold? Because I really do. Так. Ну что, можем раніцою, до речі.
Табе зробім мяса свежага, можа будзе магчыма гэта зрабіць і без выкарыстання запалачкі. Так, давай вось тут кинем под дзверы. Это я пакуль с собой возьму. Стоп. Контробы. Куды? Вось так. Так. Добра, добра, добра. Нават ложак тут ёсць, глядзіце. Можна будзе не выкарыстоўваць свайго. Выдатна. Варштат. Ён пусты, дарэчы. На паліцы тут нічога не бачна, кубачак. Прыйдзецца, мабыць, все ж таки чакаць раніцы. Локер. Так. Пустая микрохвалёўка. Так, ну, мы так усё не даследуем. Бачыце, бляшанка тут ёсць. Бляшанка гэта добра. Потому что у нас там ёсць магчымасць парыць ваду. Давайте лягаць спаць у такім выпадку, правда? Вось так я хочу зрабіць. О. Крыху адновім сабе гэтых 100 калорыяў. Лягаем спаць. Да ранку, на жаль, не хопіць у нас. Вось, але павінны адрэгеніць усё ХП сваё. Так, трымалася. Яшчэ літрак. Нявага было б, дарэчы, і напарыць сабе вады, апроч таго, каб мяса сабе пасмажыць. Дарэчы, як мы там пачуваемся? Вось так. Будзе раніца. Паглядзім, можа будзе добрае надвор'е. Зараз усё сабе зробім. О. Так. Чуеце, якое там добрае надвор'е? Я вось чую. Эй, рухалера бярэ. Натуральное паскудство. Так. Скуру. Не забыться. Ось так. Кубачак. Книжка, якая не берется. Взялася. Ну, вядома. Тут ні калібри больш нема, а него. Батончик. Усё. Когда? Ну, хотя бачыце, тут ёсць красны нейкія, металлічныя нават ёсць. Дровы нейкія сабе нарубаць можна, калі прыйсці сюды з сякеры. Так, а ты апроч лонгдарку іншыя гульні стрыміш? Так. Так, вядома, лонгдарк у мяне толькі па аўторках і чацвяргах. Вось, толькі 2 дні на тыдні. Па панядзелках, пятніцах, звычайна штосьці вольнае. Вось вчора было фармінг-сімулятар, да гэтага мы праходзілі субнаўтыку другую. Вось, а серада ў нас забітая пад Far Cry. Мы праходзім часткі ад апошняй, якая была 6-я. Дзякуй за фоллоу. Сін-Сіці, дзякуй. Дзякуй за фоллоу. Вось мы праходзілі Far Cry ад 6-й і ідзем у бок змяншэння. Зараз мы на 3-й часціне знаходзімся. Так, хацелі з'ездзіць у Менск, дельфінары, дашку, каб паплаваць такой... Што? 300 рублёў. 300 рублёў, гэта ж больш за 100 доляраў, правда? Пашалі. Ёй, 18+. І
Пасля гэтага Sin-City падпісаўся. Так, 1,5 гадзіны працы, а я ўжо хожу каго-нибудь пабіць. О, дарэчы, заплечнік я прапусціў. Не, ну гэта нармалёва. В РВ ўсё добра. Так і мусіць быць. Я так разумею, ўсё атрымліваецца. Давайте вось так поставим. До речі, один на один можно поставить? Не? Не. Ну хай вось так. Аккурат под мою сраку, бачите? Вось так, оп. Так, чекай, гэта яшчэ. Оп. І вось тут я бачу, гэта можна пераставіць. Вось так. Гэтыя дровы. Я ведаю. Каб яны былі пад рукой, о, на гэтыя дровы паставіць. Мак сказаў маца ціці. Булачкі, булачкі. Гэта не цыцкі. Так, ну, блин. У гэтую завіруху я не пайду. Бо я кепска памятаю. Я магу прайсці. Навобмацца. Вось. Але я з нейкай ведаць верагоднасцю магу заблукаць. Шкада. Шкада, таму што няма ежы. Ага, батончык у нас сапсаваны, хутчэй за ўсё, праўда, так? 300 калорый гэтыя. Так. Пить 0,65. Нам вода патрэбная. Нам патрэбная вода. 23. Яшчэ неяк патрымаемся, але... Так, ёсць што рамантаваць? О! Збіраем. Мы ж пазнаходзілі, сапраўды, тут шапку гэтую. Кончаную. Так, што яшчэ ёсць? Больш нічога няма. Вось, каб было пер'е курапатак, то можна было падрамантаваць гэтае. Так ужо прыйдзецца чакаць. Так, карпеты можа адрамантаваць. Гэта 0,1. Бессэнсоўная вытрата тканіны будзе. Of course. Of course, так. Што там цябе так ужо бянтэжыць? Ці юшыць, і лепей так сказаць. Давай сядзець. Оп, цішэй стала. Шкада толькі, што бачыце, у нас тут на дворе такое сабе. Ну ды нічога. Ля, што ты дастала? Ніхуя сабе. Так, тут не збірай гэтае, а выкарыстай. Нам трэба зараз усё гэтае распаліць. Мы сабе ўсё ж такі пасмажым і вады напарым. Вада нам патрэбная. Нам хаця б на першы час, ведаеце, 2 літрыкі дадаць паліва. Вось так, 2 літрыкі вады. Гэта тое, што я возьму з сабой. Вось. Збіраем. Я б на наступнае жыццё перанёс. Не, ну кошт просто ябічны. Просто. Гэта куды такое? Слухай, папраўце, калі я памыляюся. Зараз жа, тыпу, плюс-мінус у Беларусі сярэдні заробак гэта ад 1000 рублёў да 1500. Я маю рацыю, так? Бля, зноўку, бляха, падымаецца завіруха гэтая. Так, ну яшчэ не сярэдзіна дня, тут хвалявацца няма чаго. Але бачыце, як добра, што пачакаў. Бо трэба...
Трэба сапраўды было вады сабе зрабіць. Інакш бы мы, калі б мы пашлі, мы б там у пячоры былі без вады. Была б магчымасць захраснуць. Было б такое сабе. Ад 1000 рублёў. Так, ну, мне такое... Чакай, вось у мяне проста ёсць знаёмая, якая працуе ў краме кансультантам, і яна атрымлівае 1100. А, гэта калі яна зарабляе прэміяльныя. Яна не ў прадуктовай, калі што, не ў спажывецкай краме працуе. Вось. Калі... А, ну так, амаль што 1000 яна зарабляе, калі... Калі няма ніякай прэміі. Вось так, давай. Ну, але там, ну, слухай, ну... Заведуючая ейнай крамы, яна зарабляла, казалі, 1200-1300 рублёў. Ад 800. А. Дык які сярэдні заробак зараз? Рэальна, вось, Лёха, у тваім асяроддзі? I take it. I'll take it. Так, ну гэтыя дровы мне не патрэбны, я іх тут скіну. Дзе яно гэтае вялікае? О. Так, ну давай другую хвалю завірухі, слухай, я ж не буду тут сядзець другі дзень запар. Во. Два 23, чуеце, што? Ось так. 44, 33, 32. Всё, пойдем. З водою, сытыя, можна ісці. Толькі я там, правда, одну гэтае палена пакінуў, а галінак не пакінуў, ну нічога. Галінкі у нас заўсёды ёсць, 1, 2, 3. Ось нам туды трэба было, бачыце, тут можна было на вобмацак ісці, сюды, потым налева, там яшчэ сярод каменьчыкаў скакаць, але вось... Мог бы недзе прапусціць гэтую ябучую пячору ўсё ж такі. Такое сабе, па ёй бадзяцца. 1500-1700, недзе так. Толькі сярэдні заробак я гэта не разумею. А чаму у сэнсе сярэдні гэта не разумею? Ну, тыпу, калі, напрыклад, твоя жонка зарабляе 1200, а 1700, то, адпаведна, сярэдняя 1400 атрымліваецца. 1450. Я вось так, бы, звычайна маю на ўвазе. Ой, блядь. Штосьці я не туды полез. Эквилибристика. Ну что ты хапайся за гэты просто, ну... Ой. Да не собрать. Выкат. Так, вось тут я звычайна ішоў. І тут мяне звычайна сустракала два шэрых падонка. Дзе яны? Так, гэта мне трэба. О! Адзін адазваўся. Гау-гау. Так, а ведаеш што? Давай.
Бо я хутчэй за ўсё тут і буду ісці назад. А вы мне тут не патрэбныя, калі я буду ісці назад. Эй, другі. А цікава, куды другі падзеўся. Пячора. Вось гэты шлях. Ці там і той працуе. Так, мусіць быць гэты шлях. Ось сюды. Я думаў па краіне. Не, па краіне халера. Ну, калі толькі раптам ведаеш, што можа быць. Шыкоўныя боты, дарэчы, у яе. Каб на пачатку гульні такія здабыць, то было б шыкоўна. Так, 2000. Я 2200, жонка 1800, крацюць... ну, бач. Але ўсё роўно, 300 з рублёў гэта атрымліваецца 15% з аднаго прыбытку. Ці 7,5, калі вы аб'ядноўваеце вашыя абодва. Неблаго. Даволі шмат. Цікава, а без паходні я тут мог прайсці ці не? Хутчэй за ўсё так. Так. Направо-налево. Вядома, налево. Так, халера, і тут направо-налево. Разгалінаванне. Тут есть заплечник. Придасться, справді і так. Так, есть адчуванне, што мы павяртаемся кудысьці. Што мы уже тут былі. Бачыце. Закальцавалася. Значится, треба направо. Так. Так, калі браць начальніка ці рабочага. Так, адзін есці мяса, другі капуста. Ну так, гэта вядомы жарт. А разам голубцы. Менавіта. Так, ну типу вийшли, добре. Так, гэта дзе мы выйшлі? Это мы выйшлі на другие, на паўночным, правда? Так. Толькі я памятаю, тут больш-менш бяспечна. Адзінае, што няма дзе грэцца. Там нейкая будзе лакацыя, ой, лакацыя мясціна з разбуранай хаты, але ж трэба шмат дроў туды. Яна холодная. Без пячоры. Так што лепш за ўсё гэту лакацыю прабягаць як магчэй. Так,
Што ў нас, дарэчы, па часе? Сярэдзіна дня амаль што, крыху за яе. Та сярэднестатыстычна выходзяць глупцы. Так, менавіта. Жыццёвы жарцік, так бы зваць. Ух, як мы хутка рухаемся, пакуль у нас няма надвагі, і пакуль вецер не дзьмуе ў нашу храпу шырокую. Бо ўсе ж ведаюць, у гэтай гульні храпа яна парусіць, як ветразь. Так, гэта можна сабе пакласці. Так. Ось трошки мяне напружвае гэты вецер, гэты снег. Ой, шчыра кажучы сабе. Небяспечна гэта выглядае. У нас ужо палова калорый вытрачана, божах. Но выходзілі сытыя, задаволеныя пасля кілаграму мяса воўчынага. Тут на табе. Так, агулам чорны камень не вельмі добрая лакацыя, нелёгкая. Вось. Не сказаць, што вельмі цяжкая, але такая. Вышэй за сярэднюю, я б яе назваў. Трусы прэч з майго шляху, каб вас тут не было. Оп, побег. Возьмем. Ну, як далёка ён бяжыць наперад, паглядзіце. Я не памятаю, каб калі-небудзь трусы так далёка адбягалі ад свайго схоўка. А гэты бяжыць і бяжыць усё яшчэ. Ля, да возера дагнаў. Калісьці даўно, калі я яшчэ не гуляў у выжывач, а не, можа, гэта адзін з першых выжывачоў, які гуляў над нізкай складанасці. Вось тут мяне спаткалі ўначы з граю ваўкоў. Палішы надавалі па срацы. Я ледзь выжыў, памятаю. Бо зброі не было ніякай з табой. Вось гэтая хаціна разбураная. Так, тут, наколькі я памятаю, мог быць інструмент. Трэба уважліва сашыць, тыпу ножоўка ці штосьці падобнае. Піла. Шкада, што піла гэта не інструмент. Ну вось, зараз бы ножоўка яшчэ прыдалася б. Ужо было 6 бярозак у нас. Так, тым часам, можа распаліцца, дарэчы, ды паходняў нарабіць. Зайцоў можна налавіць, каб пладзіліся. Не, наколькі я ведаю, то не. Іх можна толькі ўпаляваць. Давай зробім гэтак і вось гэтак. Літрык, ага. Сюды закидваем шчэм. І зробім сабе вось тут менавіта. Так. 3 з сабой. Тут хай будзе. Так, тым часам давай перапрацуем паходні старыя нашы. Оп.
Толькі адная, праўда? Праўда. Усё. Дарэчы, паўлітрыкі. Паўлітрыкі гэта добра. Запраўляй. Так, ще б гарбатки, до речі. Все, водичку взяли, пляшанку одну покинули. Все іншае на походні. Бо нам треба дойти у ідеалі до турми. Ну, не атрымаецца, дык хаця б да нейкіх вагончыкаў, да вежы. Ну, апошні такі сабе. Можна было б лепш выцягнуць дзяўчына. Так, ой, выбачаюся, Лёха. А крэдыт 1100 лячыць? 1100 крэдытаў у цябе? Курва, што ты ўзяў? $1100 рублёў. Кватэру? Гэта такія кошты на кватэру крэдытныя? Лёха, блядь, спачуваю. У мяне кватэра была 250 рублёў. А калі ўжо трэці з'явіўся, то перарахавалі, стала 20 рублёў недзе. Пашалеть, 1100, а што за адсотак там такі велічэзны? Так, это збіраць не буду, бо і так багата гэтай лухты усялякай. Я вось не памятаю, там заплечніку ж ніякага не было, падаецца, у гэтай хаце разбуранай. Так, Макс, так. Пашалеть просто. Чакай, ну, хутчэй за ўсё, адпаведна, ты браў крэдыт пазней за мяне. Давай так, прынамсі, можа, на гадоў 10 якіх, то адпаведны кошт жытла быў у 2 разы большы. Хуй сабе. Так, але ж гэта было б тады 500 рублёў. За крэдыт такі самы, як у мяне. Мая стаўка была... Халера, не памятаю, слухай, стаўку сваю першую. Зразумела, той, які па 20 рублёў, гэта ў нас было і на 40 гадоў, і на 2%. А да гэтага было на 20 гадоў. Але адсотак я не памятаю. Памятаю, што быў даволі высокі. 114, двушка, 61... Не, у мяне 80 квадратаў. Там 1,70 на 3%, 12,25, ага. То бок у мяне атрымліваецца сапраўды недзе каля 6% было крэдытнага. Жудасць. Не, іпатэка пад 12 гэта жорстка. Надта, блядь, у мяне зараз... Я хоць і сяжу, але ногі проста падкошваюцца, калі іду праз гэты мост. Хай яго халера. Во ж, вітаночкі, а ў мяне нічога. Ты як гэты, слухай, як стыльскі. Я жыву на съёмке. Доля, сука, падла говно.
Это продолжается уже давно. Таты нету, бабы нету. Работа есть, а хули толку, денег нету. Памятаете эту прышпільную песню? Мне падаецца гімн 10-м годам. Сапраўды, бо з усіх гэтых прасаў равелі пра тое, як добра. І нібы ўсё сапраўды было добра. Але што ты не вырабляй. Адзін хуй грошей няма. О, блядь, прышпільна. Ні разу не чуў? Ёб твой, Лёха, забі зараз у YouTube. Доля, сука, падла говно. ДСПГ. Песня завецца, дай дорогу. Згодны з кожным словом. Жанчыны я толькі хіба. Так, а ты што тут ляжыш? Ёб твою мать, чакай, гэта... О, блядь, не дай бог, у нас тут пума будзе. Раздерты волк. Гэта кепскі знак. Юра Стыльскі. Хто ж яшчэ мог гэтае напісаць? Берасцеец наш шляхетны. Так, ну слухайте, праз тое, што зараз можа пачацца завіруха, у нас ёсць праблема. У нас ёсць праблема. Хьюстон, у нас праблемы, таму што, блядь, мы толькі прыйшлі на лакацыю, у нас не гатова ні ежы, нічога. Так, у ідэале нам бы да турмы дабегчы. Але у нас на шляху будуць і ваўкі, і, бля, і лось, можа быць. Ой. Будзе нам шчасце. Ну ўсё, так. Давай сюды. Бо мы зараз будзем выходзіць у небяспечную лагчыну, дзе, наколькі я памятаю, будуць зграйныя ваўкі. Каб яшчэ была паходня, то было можна адбіцца неяк лягчэй, а так... Так, олень ляжыць. То хай ляжыць. Так, хутенька. Па верхах. Зараз мы скочым сюды ў гэтую машыну, даследуем яе. Але я бачу, што ваўкоў няма. Ні на гарызонце, ні тут побач. Гэта добры знак. Гэта можа быць, яны не адрадзіліся, як толькі мы тут на гэтую лакацыю рэснуліся праз кепскае надвор'е. Можа быць такое. Так, хадзім, чакай, праверыць. Няма, добра. Так, добра, на гарызонце няма. Калі б было б добрае надвор'е, я б вось туды схадзіў, бо там пячора выдатная. Хаціна разбураная, яшчэ можна было б месца палутаць, але ўжо хер па ім, трэба ісці, пакуль надвор'е зусім не сапсавалася. Завіруха мяце завіруха, ага. Не зусім яно зараз пасуе, шчыра кажучы, вожачак, таму што... Так, тут бяспечна было заўсёды. Таму што тут ваўкі. Ось зараз мы будзем выходзіць на рог вуліцы, так званы, дарогі. Там будзе два ваўкі, па факце. Якія нас... магчыма сустрэнуць. Будзе бачна.
Так, вожик алі стрым. Сапраўды вожик. Тебе ж былі стрымы па Хелдайверсу, згадай. Памятаеш такую гульню яшчэ? Давай як-небудзь заб'емся на Хелдайверс пагуляць. Можа, кагось яшчэ прыцягнем. Д'ябл, можа, будзе з намі пагуляць. Як дзе-то арганізуе пакліча, то можна... А, вось яно, што то бок у мяне ўсё уперлася. Ты паглядзі, як он стрэлкі пераводзіць, а? Грамотна. Так, хутка трэба будзе падсілкавацца крыху. Так, справа не бачу, злева можа быць яшчэ. Слухайце, ну няблага. Без драпежнікаў. Дык я ж праект-менеджер і мушу мець адказнасць перакладаць. А, я думаў, ты скончыў чыгуначны універсітэт. То праз гэтае стрэлкі пераводзіш лёгка. Як там ваш падарожжа? Я чакаю шортаў з красивых месцаў. Шорты будуць. Як толькі я скончу працу над Ведзьмаром, я адразу возьмуся за контент дадатковы на Ютубе, на відэа дадатковае. Вось, і шорты па лонгдарку таксама буду пілаваць паціху. Так, добра. Тут ваўкоў не было, адпаведна, не мусіць быць і там далей. Крыху пашанцавала. Ідзем спачатку ў турму, бо там ежа мусіць быць. Там ежа зараз патрэбная. Мы што тут былі? Скуль тут у нас ляжыць вогнішча. Так, звычайна у нас тут ваўкі ёсць. Ну, слухайце, сапраўды, праз кепскае надвор'е у нас не раснуліся драпежнікі ў першыя дні. Я не пра ЛД, я вы казалі, што плануеце кудысь мандраваць. А, гэтая. Ну, гэта праз год. Машынаю па Еўропе. Там не толькі будуць шорцікі, там будуць гэтыя і стрэмы буду рабіць, адпаведныя з лакацый. Бо мы спачатку паедзем па поўначы еўрапейскай, то бок па Балтыцы. Вось, зразу сялякую Бельгію, Францыю, Італію, Партугалію, потым уніз, потым па Гішпаніі, па поўдні Гішпаніі. У Італію зазірнем, гэтак далей. І вось, каб не трымаць аўдыторыю без стрымоў на працягу месяца, як найменей. Трэба будзе пастрымліваць крышачку. Чакаю, мне такое цікава. Праз год. Самае бліжэйшае праз год. А вось, раней не чакайце, а то нават і праз 2 ўсё будзе. Блядь, мы тут былі ў гэтай лакацыі, божа. А як так я забыўся на тое, што мы тут былі? Што мы тут рабілі ўвогуле? Слухайце, я уже за 60 стрымоў забыўся. Што мы тут маглі рабіць у гэтай лакацыі? Ежа дзе? Курва, лакацыя ёсць, а ежа дзе? Вось табе і ежа. Прыгатаваная. Прыгатаваная. Ну, будзем есці, што ёсць, што даюць. Бля. Бля. Ну, ёб твою налево, мать. Курва. Мы ўжо на гэтым былі. Я думаю, мы гэтую лакацыю не зачышчалі. Когда? Что тут за сметнік? Давай. Давай гэта сюды аддай. Ну гэтага мала, што ў мяне тут ёсць. О, там ваўчына была. Бачылі, чулі?
Во, бежить, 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 бежить. Малый, малый, успокойся. Тише, тише. Понесся. Понесся, гойся. Як там було у Термінатора? Мені потрібне твоє м'ясо. Давай сюди його. Ну як это ён паўз мяне прабягае, а? Бляха, рельеф просто шалеть. Чуєш, що мені буркоче у животі вже? Сука. Гойся по гэтых, бляха, по горках. Некого не зловить, каб ён на мяне бег роўна. Заебал. Так. Трапля не маем. И он налево поверни, правда? Неправда. Ой, девушка не хочет идти супротив ветру. Ось так. Подрезали. У нас тут вечер аккурат таки. Так, гэта выйдзе галопаў по Европам. Ну, калі коротко, то так. Сапраўды, будзе галопам по Европам. Не, ну мы думаем, что недзе зведаеш так по локациях скотчучы, а у нас тут буржуйка и там буржуйка, правда, не? Недобро памятаете? Недобро памятаю. Шплитки нема нідзе. Развести? Не можно. Чому не можно? А где наши это дрова? Мы их не збирали. И все. Вось гэта трэба адсюль забіраць. Калі ласачка. Да ёб твою мать. Ты тут пекло. Запалку придется вытратить. So cold. Come on, little fire. Так, палку. І ось так. Наколькі я памятаю, у нас там яшчэ былі ваўкі, нам іх таксама лепш забіць, каб была нейкая ежа тут. Бо зусім без ежы гэта... Ну гэта не шляхетна, слухайце. О, чуеце, як ён там гаспадарыць? А ён вось тут? Ух і душить, ух і душить. Ён вось тут недзе, за рогом. Так. Тут яшчэ быў хлопец адзін, як найменш.
Угу. Ах ти ж! Говняшка. I think I can use this. Так, придется почекать, поки він здохне. Потім повернуться за їм. Сраку прострелю. Так, бачу, як у реальному житті трус від диких собак тікає неймовірних шевухата падла. Все на інстинктах у його. Meat trees. Так, і накольки пам'ятаю, там може бути ще й третій вовк. Ну, давай без ветру. Бо бачиш, так холодно. Валера, 17 хвилинок. Ось так. У нас есть, подается нема горбатки березовой. Як остатніх лохов розвів. Ну, малайчина, ну. Вушаста, як ти кажеш, падла, зробила свою добру справу. Так. Так, видите что? Я поставил воды. Ось так. Каб я на годинку стояла тут. Гранады нема. Пойдем залутаем того, что мы забили ваўка, и магчыма знойдзем зараз стрелу у теле другого ваўка. Потым яшчэ трэба будзе напарыць гарбаткі, бо ў нас шлях, ну, не такі ўжо і доўгі, насамрэч, туды да гэтага бункера. Але часу возьмем. Так, недзе там кромкачы лётаюць. А, не, гэта проста яны лятуць. It's so cold. I'm warming up a bit. Так, вось ён памерла. Мяса дай. 4,6. Ну, можа быць, чаму і не. I'm not sure I can carry much. Може за одну бабушку з червоною шапочкою, так. Може і так. Где он повстал? А, не повстал. Ну что, хай он тут будзе. Мы пойдем по своих справах. Ён хай нас пачакае. Трэці, значыцца, яшчэ ёсць. Добра. Так. Ну, на наш мы гарбатку мусим выпить березовую, каб обновить свое хп. От тебе смердить не то и слово. Вось і чацвер будзе Евротрак, там одно и тое. Так. Добренько, сюди.
тишиня, божухна. Як приємно. Так, тут сметника у нас нема ніякого. На жаль. Добре, хай тут буде. Так. Ось так бахнули. І напарили яшчэ, я думаю, кубочки 3. Просто как было. Оп. Да, даем палево. Сюда. Так, что по воде? 3 литра. Ну, слухайте, цікаве питання. Води ж тут нема, правда? Хай будем. І може покинуть у спокої тих вовков, які у нас там будуть. О, я ведаю, що можна зробити. Мы ось так это пакуль што зробім. Можем тут поставить воды, а на вулице хай смажится мясо. Come on, little fire. Так. По 30. Ось так. Бо мне не подобається зараз, який тут у нас ветер. Так, добре. Добре. Давай сюди. Так, это хай буде. Это нам може спотребиться. «47, 41». Ну что, не поспела, правильно? Поспела. Сюди. Усе шиковно. Тільки питання у тим зараз, як покласти на подлогу. Ось увоход. О, боже, нема места, куди поставить. Так. О, тут гэты вай не працуе. Нашалець. Так. Wonder if I can drop any of this gear. Усё. Немагчыма. Так. Оп. Было. Йо. Нарешті. Так. Скидаем сюда. И вот это.
А давай ми яшчэ напарым вады. Так, вось. І вось так вось. Оп. І дзе тут быў стол? Где тут стол? Капёх, башня, не холера. Так, давай сюда туда. Так, вертаться назад лепей праз пячору на Воўчую гару, там можа быць ліхтар спелеолага, як яго не знайшоў. Не, яшчэ не знайшоў, мне дасюль яшчэ старыя гэтыя шэрыя ліхтары. Да Ваўчынай гары, но менавіта так мы і будзем ісці. Вось, а пячора яна ж будзе каля мосту, правда, недзе там? Можа быць, памыляюсь, пагляжу яшчэ, больш дакладна. Бо калі мы тут не знойдзем тое, што нам трэба, вядома, мы пойдзем праз Ваўчыную гару ў Попельны каньён. Так, усё? Давай. Лягаем спаць. Нешта там стрыкнула. Каля вагончыка. Каля вагончыка. Вагончыка. Как вагончыка? Я памятаю, вагончыкі ёсць лесасекі, які за фермаю. Ты пра гэта кажаш? Што у нас тут раніца? Раніца гэта добра. Як вода. Забираем. Ёб твою мать. Раз. І два. Працы, потым лявейшы на гару. Угу. Зянне. Я не хочу. Не хочу под зяннем. Дай мне, калі ласачка, паспаць яшчэ 3 гадзіначкі. І потым мы пойдзем. Закінемся смажаным мясом. Сказаў я, бляха, і пачалася завіруха. Ёб твою мать. Аей-ваей, ну... Ну як же ж, так же ж. Так, як тут у нас скуранейкая ляжыць? Ляжыць. Так, што рабіць, што рабіць? Надвор'е тут такое сабе. Лепей завіруха, чым смерць пад адлесавых ваўкоў падчас аўроры. Сапраўды, так. Маеш рацыю. Таму зянне, мне падаецца, лепей будзе пасаваць у бягучых умовах. Так, кілаграм амаль што. Кілаграм амаль што, але трэба з сабой цягнуць, бо мы сюды ўжо, хутчэй за ўсё, не павернемся. Калі мы выйдзем. Кубачкі ёсць, запалачкі ёсць. Галінкі гэтыя лепш скінуць. Вось так. Не ведаю, трэба сядзець, чакаць. Пакуль усё супакоіцца. Так, добра.
Вось што я хачу зрабіць. Я хачу пайсці дабіць трэцяга ваўка, мяса з яго зрэзаць, і з другога ваўка таксама. Каб тут было ўсё ж такі нешта, каб смажыць. Файна тут кісне, ці цвіце і гэтак далей, але лепш, каб быў нейкі прыпас. Каб можна было працягнуць 2 дні хаця б. Бо на дворе такое сабе. Так, труса мы потым зберем. Лёха, так. Так, глядзі, якую статыстыку на ВМФ Японія замілавалася назвамі японскіх. Окей. Зараз я тут погляджу, каб усё было бяспечна і дачытаю. Хай ён сабе тут рыкае. Так, Японія замілаваўся назвамі японскіх вайсковых караблёў. Гэта бажественны як цвет сакуры. Так, слухайце, ну надвор'е, шчыра кажучы, гаўняне. Небяспечна выпраўляцца ў нейкі пераход. Вецер даволі моцны. Так, тое, што ў нас 2 кавалачкі тут ляжыць, добра, хай ляжыць. Сюды, труса сюды. Гэта мы будзем зараз сагравацца. Вылупім, адпаведна, труса. Вось гэта мне трэба з яго. Рукамі 56. Ножом 28. Ну, ножом. Мы яшчэ паспеем да канца дня дабегчы туды да гэтага бункера. Не, ну. Гэта добра, што мы не выйшлі, ведаеце? Гэта добра, што мы не выйшлі. Але я гляжу, што снегу няма. Гэта выдатна. Так, чакайце яго. Так, просто я сюды скіну. Усё, так. Гэта мы сабралі. Можна ўзяць паходню, дарэчы. Як там у нас з паходнямі справы? І мець надзею, што мы тут пройдзем. Так. Не дае, бо ў нас занадта моцны вецер. Я не раздзьмуй нам. А шчалінаю ці дарогаю? Я лічу, што дарогаю лепш за ўсё. Па снезе скакаць. Хай там сабе і драпежнікі, але ж цяснінаю гэтую складаней. То бок мы ад фермы паварочваем у левы бок і ідзем амаль што па беразе. Шчыліны толькі на іншым баку. О, сцішэла. Гэта добра. Так, лосяў няма. З ваўкамі пакуль што больш-менш ціха. Так, а паколькі у нас усё сцішэла, давайте зараз мы сабе паходню ў рукі і возьмем. Бо там можа быць у нас як мядзведзь, дык і паскудная котка. Perfect. Усё, пацягнуліся.
Подумав, що там походня стара лежить. Вже подумав, треба сміття прибрати за собою. Так, слухайте, уже половина перший. Час пролетів мгновенно. Эта гульня просто вытягиваю все життя на себе такое отчувание. Халера, як яна прыемна шпацырую, калі не абцяжараная нічым. Заплечнік пусты амаль што так, каб узяць. Не-не-не-не-не-не, нават не думай. Просто падбіраем, просто ідзем адсюль. Так, калі мы ўжо луталі, то адпаведна я так мяркую, што тут нічога не будзе, але на ўсяляк выпадак, калі можа раптам я тут пакінуў сабе ножоўку, то было б няблага. Ферма кухара. Ну, мы тут былі агледжаныя нават. Так, так, так. Всё пусто. Мы тут усё залуталі. Ну, адпаведна, хадзім адсюль. Там олень ідзе. Насколько я памятаю, тут проходу ж нема, правда, там берег. Вот треба сюди. Так, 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 ось тут проход, тут шчыліна нейкая была, я памятаю. Правда ж? Адзінае што кепска, гэтая шчыліна мусіла выводзіць нас на Пумун. Ну, з такім надвор'ем нічога страшнага, можна і забіць насамрэч. Галоўнае, каб нічога не змянілася. Цішыня. И только снег хрумтить под ногами. Так, яшчэ бярозка. Я гэтую лакацыю ўвогуле не стрыг. Бачыце, тут бярозкі на кожным шляху, на кожным гэтым рагу стаяць. Ёсць адчуванне, што мы гэтую лакацыю заходзілі лутаць. Альбо у выпадку, калі ў нас нічога не было у кішэнях з абсталявання рыштунку. Альбо калі яшчэ не было. Типу адна з першых лакацый. Ёсць уражанне, што плюс-мінус мы так і рабілі. Можа, які-небудзь лук сабе здабылі, ды пайшлі сюды. Так, халера, чакайце. Мы знаходзімся... Некае дрэва, але, наколькі я памятаю, нам не сюды, нам туды трэба было. Бо нам трэба ад шахты неяк рухацца. А тут мы да шахты яшчэ не прыйшлі.
І вже кудись в інший бок нас не керує. Чекай. Ходім туди. Так, чую, виють. Тебе треба йти вправо, потім уліво, а там за березу вниз. Когось ти спитаєш. Когось ти спитаєш. Справді. Максимум у медведя. Бум-бум, я навіть питатися нічого не буду. Я просто розпалю вогнище, буду стріляти. Печора на утесі. Але пустая. Холера, я с походнею тут бодяюсь, и ни холера не бачно. Ни чортик просто. Шалеть. То есть это темрява. Так. Что, мы тут побач уже, наколькі я разумею, гэта поворот, там далёка гэта пячора будзе з мядзведзямі, недзе тут жа шкодка у нас жыла. Ну, магчыма, пумы нема, магчыма. Нейкі камель. Тут усё больш-менш. Так. Сюды, не сюды. Вось я ўжо пачуў нешта ха. Нібы шипіць гэтая пума. Так, вось нешта сядзяць маўчаць, вы што, дзеды прывіды. Так, бяруць прыклад з найлепшых. Так, гэта алень. Во, вось наш шлях да гэтага. Ой, халера, я бяры да шахты. Трэба тут трымацца. Вось там за пагорком можа быць справа мядзведзь. А ці нам не туды на гэты? Каб да бункеру. Угу, стоїть так. Каб до бункеру дойсти. Ось печора медвежа, ось він йде. Пухнатий наш несябра. Мясцовая АПГ. Злева котка, справа медведь. Ось тут пума мусить бути. А бачите.
Древо у нас тут поскубане. Так. Як тебе убачить? Мердючий ти кавалок. Давай сюди. Бо я тебе чекаю. Хтось ззаду яшчэ не хутка до нас падыдзе, бо ён і... Во. Ось яна. Спіну бачу. Давай, говно. Рельєф як завсёди. Рельєф не допомагає. Ну ти ж тут була, зусім побач. Зараз гэта нагадвае, ведаеце, як мы на кансервным заводзе там. Бледная бухта, падаецца. Яна недзе тут перайшла. Ну давай, рудая, давай на мяне скачы ўжо. Вогнішча гарыць. Нешта хрукае там сабе. Высцежвае. Ну давай, где ты? Эй! Может и так почуешь, не? А, вось ты. Давай. Грау. Хитрая паскуда, вы бачили гэта? Бачила лука, з'ябалася адразу. Давай, гляди. Гляди сюди. Так, знову побегло в твое место. Там небезпечно. Там мне не подобается. Ага, шипіть. Не забивай, яна ручная, як граната, сапраўды. А вось гэта праблема. А вось гэта можа быць праблемай сур'ёзнай. Вецер нам задзьмуе зараз вогнішча. І нам не будзе дзе бараніцца ад яе. Давай, малая, давай. Ходи сюды, ёб твою мать. Тебе хоць неяк прывабіць на сябе.
Мяу, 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 мяу. Давай хутчэй, божах, нахавайся ты ад мяне. А я ад цябе. Come on, little fire. Вось гэта, блядь, не ўструмень проста. Давай хутчэй сюды, давай. Котачка моя маленечкая, давай. И утекла. Утекла. Блядь, гэта кепска, гэта кепска. Яна уцякае кудысьці. Так, каб ветер задзьму. Блядь, яна лявее, правее, дзе яна ўвогуле. Давай сюды хутчэй. І адбягае, ну паглядзі ты на яе. Сука, вось гэта танцы. Воу-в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 оу. Котачка, соненька, падыдзі сюды. Ты ж бачыш, дзе я. Там походню задзьмулам. Перапужаўся крахом. Давай, давай, хутчэй. Так, добра, яшчэ адзін стрэл добры. Яшчэ. Яшчэ. Дякую Богу. Так, усё. 13 стрэл усе павярнуў. Добра. 23 хвілінкі. Так, палачку давай закінем. Мне з яе патрэбная толькі скура. А, шалеть. Ой, дзед не сцыкуй. Так, ну мы акурат такі падышлі сюды, бачыце. Па часе, у адпаведны час.
Калі нам трэба ўжо будзе і у бункеры начаваць, хутчэй за ўсё. Так, толькі адзінае, што мяса. Што рабіць з мясам? Яно мне трэба насмажыць сабе будзе ежа. Вось там пячоры ёсць. Было б выдатна, калі б была магчымасць у бункер залезці, палутаць, а потым яшчэ у пячору распаліцца. Гэта было тое, што трэба. Так, Вадзім, калі ласачка, накіруй, куды мне тут трэба ісці, бо я, насколькі памятаю, недзе тут ён побач. Вось туды, мабыць, не? Мяса трэба есці, гэта факт. Мне падаецца, вось тут мы сыходзім з лакацыі, сюды падымаемся, і недзе вось тут ён. Гэты бункер быў. Сука. Ай, так. Давай более спаталяльна ідзе. Чаму яго няма ў меню? Ён вось тут жа ж. Гэты бункер наш, не? Так, у гэтым ні разу не быў. Так. Так, слухайце, хвілінку, трэба паглядзець. Дзе гэты бункер. Так. Чорны камень сюды. Вось на мой тут чалік каля моста, не? Чытер? Чаму чытер? Так, мы ідзем па мосце. Праз хмызы. Не, хлопцы. Гэта не туды мы пайшлі. Трэба было далей пралезці. Ой, блядь. Чакай. Трэба было далей да шахты прайсці. Да мосту гэтага разбуранага. Зараз трэба спяшацца. Тут галоўнае яшчэ Міхалыча не сустрэць нам на шляху. Не хапала нам яшчэ бойкі з ім. Двух? Што, двух? Майкл, вітанкі. Так, фотачка ляжы, адпачывай пакуль што. А лепш адразу 5. Я ўсё, я зразумеў, гэта ж твоя добразычлівасць пачала казаць. Гэта не ты, а твоя добразычлівасць. Таму і 2, і 5, і 10, мабыць.
Во-во-во, менавіта. Так, ён вось на гэтай гары атрымліваецца. Ну што, блядзі? Time to look for shelter. Які каменьчик, дура. Зараз повитрашаємо. Так, одного пакуль што толькі хлопнули. Ну давай, давай, давай. Заебало, блядь. Бля, ну як яны хутка паварочваюць узад? Так, траплянне толькі. Усё, зассалі. Так. Так, і вось тут яшчэ, добра. Вяртаемся туды. Ну што? Лёха, як табе, пяцёх? Што хацеў, то і атрымаў, атрымліваецца, правда? Пачалася спёка. Які ўражанні ад Summer Game Fest, што больш за ўсё чакаеш? Насамрэч, Summer Game Fest я глядзеў у паўвока, і адзінае, што мяне зачапіла, гэта, падаецца, там было штосьці з Марвелам звязана, ці то новая частка Спайдермена, ці то быў Волверин, мне падаецца, ён жа ж зараз выходзіць, яго не было на Саммерфесце. Вось, але гэтыя гульні неяк вока і зачапілі. Вось бункер наш. Под конец стрыму экшон крыху наваліла, не кажы. Падбівацца ад гэтых ваўкоў паскудных. Так. Добра, што яны толькі зараз нам трапіліся. Таверачка. Ну, гэта не наш бункер. Што там на палічцы? Нічога. Толькі гэтая цэгла каля карэнчыкаў. Збітая, і тут таксама нічога няма. Ну што, прыйдзецца ісці у наступную лакацыю? Правда ж? Бо тут ні халеры няма. Які чэрап можна забраць? Ты што? Сур'ёзна? Адсюль можна забраць чэрап нейкі? Які?
кастомизацию на паличце? Шалеть. Взять. Ось оно что. Я уже подумал, что гэта штосьці будзе. А метро яшчэ. Метро і Вероніка. Ну, Вероніку не памятаю, бо я вокам не вычапіў яе і праслухаў хутчэй за ўсё. А метро, ну, я так скажу, што мне і не надта моцна заходзіць гэты Сталкер. І серія гулін метро таксама чамусьці ніколі не прываблівала настолькі моцна, каб нават прайсці да канца. Памятаю, што пачынаў калісьці вельмі даўно, але не зацягнула. Вось, так што. Магчыма, і не буду гуляць, калі толькі па замовах гледачоў, якія будуць настойваць на тым, што варта прайсці. Так, мы зараз ідзем у пячору. Распальваем вогнішча. Но гэтым разам тут іх не так шмат. Так. Але ж бачыце, яны курва адбеглі. Так, што мы тут тыпу спаць будзем? Якія дзіўныя ў вас уражанні пра вогнішча, якое я хачу сабе зрабіць. І за ўсё вось тут буду рабіць. Экшон не адпускае. Так, залишуся толькі медведь, сапраўды, але ў нас ужо час, каб збірацца. Так, адпаведна, мы зараз ставім сабе ваду тут, пакуль будзем чакаць. І нам трэба, як ні круці, але нам трэба ісці за... Давайте. Все. Один мінус і пабеглі адсюль. Пойдем зараз у каточцы нашай, якую мы завалілі недоечы. Зрэжам краху са сракі месца. Натоптали. Паскуднікі. Бачыце, слядоў колькі. Чакай, яна ж тут недзе была. Во. Ну, только что ж было. Да, блять, чапіся. О, 4 кіля. Выдатна. 14 хвілін. Мы уже там, бачите, на чырвоных калорыях сидимо. Так, а геймплей что не показали, а такие гульни только гляжу. Так, я начну для фаната Резика, да, будет топчик. Резик, это Resident Evil. Ну, Міхась докладно будет гулять. Я ось так скажу. Міхасю, калі гаворками ведецца пра Resident Evil, гэта ягоная. Так, давай пакуль што. Оп, вось так. Смакота. Гадзінка маецца. 47 хвілінак. Ой, я не тое зрабіў. Дадаем.
Так, вось гэтае можна пакінуць адпаведна тут. Одну мы сабе возьмем. До закипания 41 хвилин, до готовности. До закипания, значится. This pack is getting kind of heavy. И приготуем мясо. Смакотце. Удачи усім і добрага дня. Дзякуй табе величезны, Вадим. У чацвер плануем пайсці на попельны каньон. Там знайсці нашу пячорку. Так, добра, літрик воды, гэта добра. Можна сюди поставіць. Каб пры ўваходзе было бачна. Давай факелы позбираем. Resident Evil Вероника. Боже, Вероника, ось она прошла-то. Я ж не проходил у своем житті ніводнай частцы Resident Evil. Мне просто не вельмі заходят жахастики. Это трошки не моё. Бо я альбо буду занадто бояться, альбо занадто плеваться. Одно з двох. Так, зараз усё позбираем, переночуем. И, мабуть, будем завершаться, бо уже 13:10 на моем боку. Відповідно, треба буде рихтуватися до моего споткання на праці. Так, ну, мусить хапіць. А уже отсюль потом пойдем праз Ваўчыную гору на попельный каньон. Ось такий план у нас. 24-23. Так, готуем. Апошні кавалочок. 39 хвилин. Тут 12. Ну, давай вось так. Ще пол-літрики можна буде. Not sure I can carry much more. Не-не-не-не. Так, тільки давай не літрики, а ось гэтак. І доведем ось так. Дзесяць, що я там нейкая завіруха зноў. Ёсць адчуванне, што нас прымусіць з'есці ўсю гэтую пуму тут, пакуль будзем чакаць пагоды. 20-10. Добра. Поднесли, поднесли. Адзем скінем, каб яна не псавалася у нас у кішэнях. Будзе яшчэ, мабыць, калі пачнецца завіруха, дакладна прыйдзецца вось гэтага ваўка разбіраць ды гатаваць на вогнішчы. Так. Так. Так, шикарно. Все, лягаем спать, адпачываем. І на наступным страмы рушым далей у наступную лакацыю, шукаем там бункер, каб знайсці тое, што ад нас чакае гандліар. Так, чаму гэта ты ўзяў? О, глядзі, у нас уже раніца, правда? Толькі мы не стомленыя. Нам патрэбна... Ну, халера. Перзым, хай так застаецца, насамрэч, таму што мы ўжо тут нічога карыснага не зробім. Трэба адкладаць гэта на наступны стрым.
Так, хто на Ютубе паглядзеў, абавязкова паставіў падабаечку ды падпісаўся. На Твічы пойдзем зараз у рэйд, як заўсёды, хтосьці з нашых абавязкова стрыміць, Ралеф ёсць, вось да яго і паляцім. Вам усім дзякую за прагляд. Вось, як там кажуць, дзякуй за донат. І все такое. Вось. А мы з вами побачимся завтра. Завтра Far Cry. Вось, там таксама ёсць абновы, якімі буду выхваляцца, ды потым пойдзем па сюжэце. Усё. Усім добрага настрою, добрага дня. Як заўсёды падтрымлівайце вольную Беларусу, падтрымлівайце Украіну. Хутка побачимся. Усім пакуль.